Вітаем вас, беларуская служба радыё Свабода. Мы ў жывым эфіру, і гэты жывы эфір з горада Салігорск. Вот просто за нами пачынаецца тэрыторыя трэцяга рудакіравання адкрытага акцыянернага таварыства Беларусь Калій. Чаму мы тут? Учора досыць позна ўвечары стала вядома, што на тэрыторыі гэтага рудакіравання на горным падземным рудніку нумар 10 учора прыблізна з 17 до 19 гадзіны адбыўся выкід солі і газу. Інтэнсіўнасць гэтага выкіду склала 600 кубаметраў горных парод, і ў выніку два рабочых, якія працуюць на гэтым участку, яны былі заваленыя. Адразу пачаліся працы па расчыстцы. І вот апошняя інфармацыя, якой мы валодаем, просто перад эфірам паглядзелі, што дагэтуль рабочыя не знойдзеныя, працы працягваюцца. Вся гэта інфармацыя, якую я вам кажу, яна сёння прыблізна 10:30 была распаўсюджаная публічна прэсавай службай кампаніі «Беларусь Калій», і таксама былі названы імёны тых людзей, якіх цяпер шукаюць. Гэта машыніст Максім Іваноў, ён 73-го году нараджэння, і таксама рабочы Дмітрый Валькоў, 85-го году нараджэння. Пакуль што з афіцыйнай інфармацыі гэта ўсё. Першае паведамленне з'явілася ад імя Міністэрства надзвычайных сітуацыяў недзе каля 8-9 гадзіны учора ўвечары. Было досыць сціплае, такое скупое паведамленне пра тое, што сапраўды два чалавекі знаходзяцца пад заваламі, іх шукаюць. І сёння зранку, ужо, як я вам сказала, недзе 11:30 Беларусь Калій размясціў сваё паведамленне, дзе ўжо назваў імёны гэтых людзей. Насамрэч, з такіх дэталяў больш няма чаго сказаць. Мы пагаварылі недзе з десяткам чалавек, якія працуюць на гэтым рудніку. Некаторыя з іх выходзілі у змену разам з гэтымі рабочымі. Па словах сяброў, па словах знаёмых, гэта дасведчаныя людзі. Дагэтуль спадзяюцца вельмі моцна людзі, што гэтыя працы па расчыстцы, па пошуку Дмітрыя і Максіма будуць паспяховымі. Хацелася б, канешне, каб інфармацыі было больш, таму што бачым у сацыяльных сетках, што людзей вельмі моцна гэтая інфармацыя хвалюе, і яны цікавяцца тым, як ідуць працы па пошуку. Таксама, пакуль інфармацыі няма, то з'яўляюцца разнастайныя чуткі, разнастайныя версіі людзі выказваюць. Канешне, калі б хаця б раз у некалькі гадзінаў з'яўлялася хаця б кароткая інфармацыя пра тое, што пошукі працягваюцца, і пра вынік гэтых пошукаў, хаця б як пару гадзінаў таму, што яшчэ не знойдзеныя Максім і Дмітрый, то гэтага ўжо людзям было б дастаткова, каб проста працягваць чакаць. Што яшчэ сказаць пра Беларусь Калій? Гэта вялізнае прадпрыемства, на ім цяпер працуюць больш за 15 000 чалавек. Канешне, як на любым такім магутным прадпрыемстве здараюцца разнастайныя надзвычайныя сітуацыі, і гэта далёка не першая, перадапошняя такога кшталту сітуацыя здарылася на пачатку году, калі было паведамленне пра тое, што адзін з супрацоўнікаў Беларусь Калія таксама загінуў на працы. Апроч таго, важна, канешне, сказаць, што Беларусь Калій гэта робіць вялізны ўнёсак у беларускую эканоміку. Гэта, можа быць, хтосьці і не ведае, але Беларусь з'яўляецца адным з самых буйных вытворцаў і экспарцёраў калійных угнаенняў у свеце, не толькі на нашай тэрыторыі. І, канешне, людзі, якія тут працуюць у розных такіх, як мы бачым, не самых бяспечных і вельмі цяжкіх умовах, яны у тым ліку робяць вялікі ўнёсак у бюджэт Беларусі. Мы таксама паспрабавалі пагаварыць з людзьмі пра тое, наколькі
бяспечная ці небяспечная гэтая праца. Ну, па-рознаму яны ацэньваюць. Хтосьці з тых людзей, якія цяпер працуюць тут, кажуць, што лічаць сваю працу бяспечнай. Хтосьці наадварот кажа, асабліва вот сваякі вельмі часта кажуць пра тое, што апасаюцца, калі іхныя мужы, браты выходзяць на працу. У любым выпадку гэтая праца непростая, вельмі цяжкая, ну і як мы бачым, не самая бяспечная. Сама тэрыторыя гэтай, ну вот сама прахадная, за якой вядуцца гэтыя працы па выратаванні, яна трохі далей знаходзіцца. Мы ўжо тут вам паказваем проста ўсю панараму, як гэта выглядае. Адно з самых магутных прадпрыемстваў Беларусі. Ведаем таксама, што кіраўніцтва Беларуськалія, ну як нам сказалі, гэта не афіцыйная інфармацыя, але як нам сказалі, ну проста ўсю ноч тут, у тым ліку і генеральны дырэктар, але контактаў з журналістамі ці больше інфармацыі, чым тая, якая распаўсюджаная на сайце вот у гэтым кароткім паведамленні, пакуль не даюць. Таксама ніхто не наважваецца каментаваць тое, што адбылося, што магло быць прычынай гэтага здарэння. Беларуськалія паведамляе, што была ўтвораная спецыяльная камісія. Будзе, як заўжды ў такіх выпадках, будзе праводзіцца следства, якое будзе усталёўваць прычыны таго, што здарылася. Ну, натуральна, што гэтыя прычыны будуць паведамленыя супрацоўнікам, сем'ям людзей, якія могуць пацярпець ад гэтага здарэння. Такім чынам, на дадзены момант вот проста калі мы сочым таксама за той інфармацыяй, якая з'яўляецца і ў сацыяльных сетках, і з афіцыйных крыніцаў, не знайшлі яшчэ Максіма Іванова і Дмітрія Валькова. Гэта рабочыя, якія былі заваленыя горнай пародай вот тут на тэрыторыі трэцяга рудакіравання адкрытага акцыянернага таварыства Беларуськалія. Адбылося гэта ўчора, 9 сакавіка. Калі вот мы цяпер у Салігорску працуем з гэтай тэмай, калі вы хочаце паведаміць нейкую інфармацыю, звярнуць увагу на тое, на што можа быць, пра што яшчэ не напісалі журналісты, калі ласка, паведаміце нам, можа быць, у каментарах да гэтага стрыму, альбо напішыце у прыватныя паведамленні на аккаунтах Радыё Свабода. Калі вы ведаеце нешта важнае, альбо лічыце, што на гэта абавязкова трэба звярнуць увагу, мы будзем удзячныя і абавязкова будзем пра гэта распавядаць. Ну вот на такіх аўтобусах рабочых развозяць і падвозяць да месца працы. Яшчэ раз нагадаю, што вот тэрыторыя сама прахадная, за якой адбываюцца працы па расчыстцы завалаў, яна знаходзіцца трохі далей. Таксама, напэўна, важная інфармацыя, на якую асабліва прасіла звярнуць увагу Міністэрства надзвычайных сітуацый, што у Беларуськаліі ёсць свае атрады горных выратавальнікаў, якія непасрэдна і прыступілі да працы пасля гэтага надзвычайнага здарэння. Ну, вот цяпер вы бачыце, так, здалёк, канешне, гэта важнае прадпрыемства, але кожны, хто прыязджае праз Салігорск, бачыць гэтыя ўражвальныя краявіды. Гэта трэцяе рудакіраванне адкрытага акцыянернага таварыства Беларуськалій. Мы вот вырашылі, што нам трэба быць тут, таму што цяпер тут, на тэрыторыі гэтага рудакіравання, адбываюцца працы па расчыстцы горных завалаў.
завалаў, і пад гэтымі заваламі з учора знаходзяцца два рабочых. Іхныя імёны Беларусь Калій апублікаваў толькі сёння зранку. Гэта машыніст Максім Іваноў і гэта горны рабочы Дмітрий Валькоў. Максім 73-го года нараджэння, Дмітрий 85-го. Як я ўжо казала, сябры і знаёмыя Максіма і Дмітрия кажуць пра іх як пра дасведчаных супрацоўнікаў. І калі паглядзець абмеркаванні, якія ідуць у сацыяльных сетках, то людзі спадзяюцца, што гэтыя працы, якія цяпер вядуць выратавальныя атрады Беларусь Калія, яны будуць паспяховымі. Яшчэ раз нагадаю, Радыё Свабода у жывым эфіры. Мы знаходзімся на тэрыторыі трэцяга рудакіравання адкрытага акцыянернага таварыства Беларусь Калій. Тут ідуць працы па расчыстцы выкіду горнай пароды, шукаюць двух рабочых. Мы яшчэ знаходзімся ў Салігорску, будзем заставацца тут у бліжэйшы час. Калі ласка, калі у вас ёсць інфармацыя, якую вы хочаце дадаць, альбо вы хочаце звярнуць увагу на нейкую тэму, на якую мы раней яшчэ не звярталі ўвагу, не пісалі, ці мы, ці іншыя журналісты, калі ласка, напішыце нам. Мы будзем удзячныя і з цікавасцю возьмемся за гэта. Дзякую, усяго найлепшага, да наступных жывых эфіраў.